Сябры Божай радасці. Аўтарская перадача Паўла Каралёва пра выбітных асоб. Хвала Христу! Вітаю вас! У студыі Павел Каралёў, і ў нас з вами чарговы выпуск праграмы цыкл «Сябры Божай радасці». Гэтым разам у нас асоба сур'ёзная, пра якую буду распавядаць, і гэта Браніслаў Епімах Шыпіла. Пра яго казалі наступнае. Цытата ксяндза Адама Станкевіча. Епімах Шыпіла – вялікі і заслужаны беларус, высокадастойны чалавек, прафесар. Таксама пра нашага героя кажуць, што гэта патрыярх беларускага адраджэння. Сур'ёзнае такое заяўленне сапраўды. Таксама казалі, што гэта апостол беларускага народу, гэта сэрца Беларусі і ахвярны будзіцель Беларусі. Таму асоба вельмі важная, таму калі вы не чулі пра Браніслава Епімах Шыпілу, то сёння для вас будзе пэўнае такое вялікае адкрыццё. Хто ж ён такі? Гэта педагог, выкладчык класічных моваў, гэта кніга-выдавец, гэта паэт, бо ён пісаў вершы. І таксама гэта музеязнаўца. Справа ў тым, што менавіта гэты чалавек планаваў зрабіць першы беларускі нацыянальны музей і рабіў гэты збор. Што было з гэтым музеем, мы дазнаемся. Скажу, што нарадзіўся ён у 1859 годзе ў сям'і Ігната і Ганны. Маёнтак каля такога населенага пункта Ветрына. Гэта Полацкі раён пад Полацкам. І гэта фальварак Буцькаўшчына. Сёння гэта Полацкі раён. І скажу, што сёння у тых мясцовасцях ёсць школьны музей, імя Епімаха Шыпілы, ёсць і свіран, такая гаспадарчая пабудова збераглася. Ну і таксама ёсць валун, і на валуне шыльда, акурат у памяць таго, што там нарадзіўся славуты беларускі дзеяч. Скажу, што пасля вось гэтага фальварка Буцькаўшчына пэўны час сям'я жыла у такой мясціне Залессе, якая таксама Полацкі раён звязана з нашым славутым героем. І вельмі сімвалічна, што старажытны Полацак, вось гэтая даўняя гісторыя. І ў Полацку, і каля гэтага горада, акурат адтуль пашоў, нарадзіўся гэты наш славуты Браніслаў. Я скажу, што сям'я ў яго была, што было трое братоў, вось, трое сыноў. Атрымліваецца, што ён быў старэйшы, і таксама ў яго былі малодшыя браты, гэта Баляслаў і Уладзіслаў Юльян, такое падвойнае імя. І была яшчэ ў іх сястра, сястру звалі Валерыя. Такім чынам, вось гэтая сям'я Епімах Шыпілу. Вельмі даволі дзіўнае прозвішча, падвойнае. Канешне, гэта прозвішча сведчыць пра тое, што гэта ўвогуле шляхта, ён шляхецкага паходжання, але ягоныя сваякі прыгадвалі, што Епімах Шыпіла збіраў шмат легендаў, паданняў, у яго было велізарнае радаводнае дрэва. На жаль, на сённяшні дзень, наколькі мы разумеем, страчаныя вось гэтыя матэрыялы, але гэтыя сваякі чулі ад яго гісторыі, і адкуль жа паходзіць прозвішча, такая легенду. Ён сабраў і распавядаў. Легенда наступная. Грэк Епімахас, які дзелавіта служыў польскаму каралю Баляславу I, быў уганараваны прыдомкам Шыпкі ці Шыпкі. Прыдомак той з часам ператварыўся ў Шыпіла, і грэк Епімахас згубіў канчатак і выйшла Епімах. Такая даволі забаўная, мілая легенда. Скажу, што да 12 гадоў наш герой жыў у Залесі, ля Полацка, пасля вучыўся ў Рыжскай Александраўскай гімназіі, паступіў на гісторыка-філалагічны факультэт Пецярбургскага універсітэта, завяршыў, дарэчы, адукацыю з залатым медалём, атрымаў імператарскую стыпендыю, завяршыў універсітэт, урэшце рэшт дасягнуў звання такой ступені кандыдата гісторыка-філалагічных навук.
Хацеў ён моцна выкладаць грэчаскую мову, лацінскую мову да іншай мовы, але тое было зрабіць даволі складана, бо, па-першае, ён, скажем так, каталіцкага веравызнання, як ён казаў, заўсёды было там праблема знайсці хорошую прафесію ў той час. І таксама ён адчуваў сябе беларусам. І такая цытата Браніслава Эпімах-Шыпілы: «5 гадоў не мог я нідзе атрымаць месца вучителя і мусіў прабівацца то прыватнымі урокамі, то работай, якая даставалася павольнаму найму. Так быў я каля году памочнікам рэдактара журнала Міністэрства шляхоў і зносінаў, пасля быў прыватным настаўнікам і гэтак далей». Канешне, я скажу, што адно з галоўных дасягненняў нашага героя тое, што ён выдавец, тое, што ён заснаваў такую суполку з цудоўнай назвай «Загляне сонца і ў наша ваконца». У 1906 годзе гэтая суполка была створана, выдавецкая фактычна, і выйшла блізу 40 кніг. І некаторыя кнігі былі такі немалы наклад, тысячы асобнікаў. Некаторыя сённяшнія выданні маглі б пазайздросціць тым кнігам. І, канешне, гэта быў велізарны прарыў выхаду гэтых мноства беларускіх кніг. У маім зараз руках знаходзяцца акурат кнігі, арыгіналы. 1907-1909 год, суполкі «Загляне сонца наша ваконца». Гэта гутаркі аб небе і зямлі, і таксама вечарніцы, аповесць беларуская Вінцука Дунін-Марцынкевіча. Гэтай кнігі з кнігазбору славутага нашага археолага Сергея Тарасова, за што яму вялікі дзякуй, што можна іх паказваць і можна прыгадваць гэтую суполку. Я скажу, што тым не менш, не проста было. Суполка выдавала кнігі. Менавіта яна калісьці выдала першую кнігу Янкі Купалы «Жалейка» 1908 года. Планавалася, што тая кніга выйдзе ў Мінску, у таварыстве Мянчук, выдавецтве такім, але апярэдзіў Петербург, і з лёгкай рукі Браніслава Эпімах-Шыпілы, ён быў рэдактарам па факце гэтага зборніка. Гэтая першая кніга нашага класіка пабачыла свет менавіта ў гэтай суполцы. Але была і цэнзура, былі і фінансавыя цяжкасці, і ўсё далей, было ўсё цяжэй выдаваць часам гэтай кніжкі, і таму наш герой казаў наступнае: «Гэта не жыццё, гэта выжыццё». Такое выказванне. Я скажу, што самае важнае, што мы мусім ведаць, што ў Санкт-Петербургу ёсць славуты беларускі адрас. І звычайна усе групы, такія, якія цікавяцца беларускай гісторыяй, яны не толькі дзівяцца там на Зімовы палац ці яшчэ на нейкі Александра Невскі праспект, але дзівяцца, прыязджаюць на Васільскі востраў. Гэта 4-я лінія Васільскага вострава, дом 45, кватэра 16. Бо менавіта там жыў Браніслав Эпімах-Шыпіла, і на ягонай кватэры збіралася моладзь. Студэнцкая моладзь. Ён вельмі шмат зрабіў для студэнтаў, бо і сам быў выкладчыкам. Я скажу, што старэйшым ён дапамагаў такімі студэнтам, дапамагаў парадамі, кансультацыямі, бяднейшым дапамагаў грашыма. І фактычна гэтае месца называлі беларускі ў народзе, так, беларускі клуб, або нават беларускі штаб. І што цікава, я скажу, што туды многія нашы вучні, шкаляры прыходзілі. І не толькі там магчымасць была атрымаць парады вельмі карысныя, бо там наладжваліся так званыя суботнікі. А суботнікі гэта не прыборка кватэры прафесара, гэта такой творчы суботнік. Калі людзі прыходзілі з новымі вершамі, з новымі творамі, апавядання, засіджваліся за ноч цэлую, там да раніцы. У свой час на гэтай кватэры Купала чытаў Паўлінку ўсім прысутным, яшчэ такі як рукапіс. І, канешне, не толькі вось гэтыя такія суботнікі творчыя былі, але гэта была магчымасць для паўгалодных беларускіх студэнтаў хораша пад'есці. Бо прафесар
загадваў сваёй эканомке накрыць такі добры стол, ставіў самавар, і, канешне, гэта была выдатная магчымасць вось хораша сябе адчуваць і фізічна, такім добра паеўшы. Я скажу, што ёсць такія ўспаміны Браніслава Епімах Шыпілы ўжо пасля, калі будзе следства 1930-х гадоў, то ён казаў пра сваю вось гэтую кватэру, пра там, што адбывалася. Кватэра мая была, можна сказаць, клубам беларускім. Кожную суботу сабіраліся ў мяне землякі пагутарыць аб сваім краі, папіяць беларускія песні. Некаторыя прыносілі свае вершы, апавяданні, напісаныя па-беларуску, і чыталі іх перад усімі. Усе чуліся тут, як у сябе дома на радзіме. Апрача гэтага ладзілі мы беларускія ігрышчы. Наймалі залю і раз у год ігралі дзеля шырокай публікі беларускі тэатр, які дужа падабаўся і аб каторым заўсёды бывалі прыхільныя водзывы ў прэсе, якая называла іх уютным беларускім уголком. Такая ленинградская, а до таго, канешне, петербургская прэса так акурат і прыгадвала гэта все. І, канешне, скажу, што гэта мы пачулі прафесара, а вось адзін з ягоных вучняў, што казаў пра тое, што ён бачыў у кватэры славутага даследчыка. Цытата аднаго з студэнтаў. Яго праца ў Петербургу не прапала дарма і выгадавала шмат сведамых беларусаў. Ні аднаго з нас ён апрануў у нашы беларускія вопраткі. Ні аднаго так, як атрымаў ад яго і я сам. Была ў яго цэлая шафа з купленых беларускіх паясоў, кашуляў і нават зжычак да кашуль, которымі любіў наш бацька пахваліцца, калі дзе што новага здабыў дзеля свайго музею, у які ператварылася яго уласная кватэра на Васільскім востраве. Хто не быў у яго, той не бачыў фігуры Хрыста, выразанай з дрэва на Беларусі, гаршкоў з гліны і вазу ў беларускім стылі. Ён знаходзіў і мастакоў, і артыстаў, і спевакоў, сваіх ксяндзоў, настаўнікаў. Стараўся ў выданні граматыкі Тарашкевіча. У яго фактычна месціўся штаб новай Беларусі. Як выдавецтва, так і мастацтва. У яго руках была сабрана бясцэнная беларуская бібліятэка, которую, як пазней было чутна, спалілі бальшавікі. Пра тое, як бібліятэка найверагодна загінула, мы яшчэ будзем казаць пасля. Я скажу, што менавіта на гэтай кватэры больш чым 3 гады пражыў наш класік Янка Купала. Пашчасціла хлопцу, бо фактычна, па-першае, ён вучыўся на такіх вячэрніх курсах чарняеўскіх, такіх выдатных курсах, дзе выкладчыкам быў Епімах Шыпіла. Па-другое, уявіце сабе, 3 гады, нават больш, жыве на кватэры прафесара. Гэта ж побач цудоўны дарадчык, цудоўны чалавек, які можа падказаць все, што заўгодна. І я часам можна уявіць, калі б да вас паступіла такая прапанова, сказалі, што ты, чалавеча, у цябе ёсць талент, ты, можа, пішаш вершы, ці то малюеш, ці штосьці такое вельмі таленавіта, але твой талент трэба развіваць. І да вас, да прыкладу, сказалі б, што едзь у якую-нибудь еўрапейскую сталіцу, там цябе возьмуць на выхаванне, пад апеку сваю, і ты некалькі гадоў будзеш жыць, нават будуць даваць кішэнныя грошы на расходы розныя. І проста, каб ты шоў за сваёй марай і развіваў свой талент, каб ты прынёс карысць роднай зямлі Беларусі. Ці пагадзіліся вы? Вось Купала пагадзіўся. І скажу, што на гэтым будынку ёсць дошка мемарыяльная, дзе напісана, што менавіта там з 1909 па 13 год, 12 жыў наш класік Янка Купала. Ён-то жыў, але, каб быць справядлівым, трэба прыгадваць, на чыёй кватэры ён жыў, хто яму апекаваўся, што гэта быў за чалавек. І, канешне, таму мы прыгадваем ягонага настаўніка. Дарэчы, не толькі там жыў Браніслав Епімах Шыпіла, ён жыў яшчэ адрас Забалканскі праспект 47-23. Таксама важны адрас. Скажу, што
перад тым як прыехаў Янка Купала, жыў на кватэры нашага героя, жыў яшчэ такі этнограф, знаўца беларускіх песен Антон Грыневіч, таксама жыў на той кватэры. І скажу важны момант, што гэты адрес для нас, беларусу, вельмі важны, на вось гэтай 4-й лініі Васільскага острава, дом 45. Але нават у Мінску ёсць кавалачак таго адреса. Справа ў тым, што ў музеі Янкі Купалы, дзе распавядаецца пра пецярбургскі перыяд класіка, ёсць прадмет з таго самага пакоя. І гэты прадмет не адразу можна і здагадацца. Гэта і не кнігі, і не стол, і не яшчэ штосьці, але гэта вакно. Мяркуецца, што менавіта тое вакно з той кватэры ў свой час было перавезена і усталявана ў музей Янкі Купалы. Таму у цэнтры Мінска, у музеі нашага класіка, паэта, можна ўбачыць акно з кватэры Епімаха Шыпілы. І у тое вакно глядзеўся, у тую раму, скажем так, заглядаў наш класік, як адзін, так і другі. І Епімах Шыпіла, і Купала, ды і многія іншыя. Цікавы момант прыгадваюць ксёндз Адам Станкевіч, што казаў. Асаблівым развесселеннем маладых гасцей, развеселеннем, у Шыпілы быў грамафон, які з беларускай пліткі, пласцінкі, бойка выспяваў «Чаму ж мне не пець?». Заводзіў Шыпіла гэты грамафон пераважна тады, калі прыходзілі да яго новыя студэнты. Помню, як ён і мяне спаткаў з гэтым грамафонам, прыгадваў ксёндз Станкевіч. І я скажу, што мы з вами маем магчымасць паслухаць цудоўны спеў, не той, што слухаў Епімах Шыпіла, гэта ўжо пазнейшы, наш славуты музыка, спявак Міхась Забейда-Суміцкі. Мы паслухаем гэтую кампазіцыю і ўбачым выявы тых, хто пастаянна завітваў на гэтую славутую кватэру да прафесара ў госці. Чаму мне не петь, чаму не гудеть, калі ў маёй хатаніцы парадак ідзе, калі ў маёй хатаніцы парадак ідзе. Чаму мне не петь, чаму не гудеть, жучка на притьбе добраться рожет, жучка на притьбе добраться рожет. Чаму мне не петь, чаму не гудеть, муха в оконці усім залыб'є, муха в оконці усім залыб'є. Чаму мне не петь, чаму не гудеть, павучок на стенці кросяних існує, павучок на стенці кросяних існує. Яшчэ цікавы факт. Справа ў тым, што Янка Купала ў Пецярбурзе выдаў сваіх першых 3 кнігі, і мала таго, ён перакладае з розных моваў свету. І не сакрэт, гэта было, што ён перакладаў з польскай, з украінскай, з рускай. Але менавіта ў Пецярбурзе ён пераклаў такі, эпас Махабхарата, там ёсць такая Індыя, менавіта легенда паляўнічы і пару галубоў.
І гэта ён мусіў перакладаць з санскрыту. І тут пытанне ўзнікае, адкуль ж Янка Купала раптам пачаў ведаць санскрыт. Я скажу, што улічваючы, што гэты свой такі пераклад ён прысвяціў Епімах Шыпілу, і, дарэчы, не толькі адзін твор, яшчэ шэраг, то, найверагодна, падрадкоўнік яму Купалу ствараў, падказваў Епімах Шыпіла, і такім чынам Купала перакладаў з санскрыту. Наш герой меў вялікі ўплыў на шкаляроў, на студэнтаў. І прыгадвалі, што ён, калі гэта былі беларускія студэнты, стараўся падысці, пазнаёміцца, а пасля ўжо ў працэсе сказаць, цытата, «А вось пачытайце, дужа цікавая рэч». І ён падносіў нейкую навуковую кніжку пра Беларусь. І ксёндз Адам Станкевіч кажа вельмі забаўны эпізод. Ён сустрэў, калі вучыўся ў духоўнай такой семінары ў Пецярбурзе, сустрэў клерыка Вінцэнта Рыжага. Вінцэнт Рыжы. Ён паходзіў з Віцебшчыны, але казаў, што не, ён ніякі не беларус, ён паляк. І ксёндз кажа, што, ксёндз Станкевіч кажа, што я яго так упэўніваў, мы спрачаліся, былі такія баталіі, дэбаты. І гэты так стойка стаяў на сваіх пазіцыях польскіх, гэты клерык Вінцэнт Рыжы, што сказаў Станкевічу? «Ды адчапіся, усё роўна ты мяне не пераканаеш, мяне не гэткі пераконвалі, і то нічога, за мной у універсітэце проста па пятах хадзіў Шыпіла, даказваючы, што я беларус, а калі я аставаўся пры сваёй польскасці, ён на развітанне звычайна торкаў мне якую кніжку аб беларусах і казаў, а ўсё ж такі прачытайце, цікавая рэч, пераканайцеся». Але ўсё гэта Шыпіла рабіў дужа асцярожна і далікатна, не так, як ты, казаў Станкевічу вось гэты клерык Вінцэнт. Такая мілая гісторыя. Я скажу, што пакідаў Епімах Шыпіла велізарнае ўражанне на ўсіх, на ўсю моладзь. І наша паэтэса Канстанцыя Було узгадвала, што так хораша ён пазнаёміўся з ёю, так яе пахваліў, так сказаў, што студэнты кажуць, што, напэўна, такое у вас сур'ёзнае жыццё было, напэўна, столькі кахання у вас было, столькі розных пачуццяў. Яна кажа, я ніводнага разу нават не цалавалася. І пасля ён так хораша ёй, так пра яе добра ставіўся, казаў пра яе. І яна пасля ўжо прыгадвала Канстанцыя Було. Ну што я тады значыла? Дзяўчо захопленае вершамі. А тут, бачыце, сам Шыпіла наведаў мяне, гэтак прачула пагаварыў. Такое не забываецца. Я скажу, што ў нашага героя была велізарная трагедыя здарылася, бо ён збіраў даволі шмат часу розныя рарытэты. І гэтыя рарытэты, беларускія памяткі, кнігі, рукапісы, аўтографы, ён гэта хацеў адкрыць музей, такі нацыянальны беларускі музей. І ў родным фальварку Залесе, на Полачыне, быў такі збудаваны двухпавярховы дом. І нават ёсць прыгадвалі, што домік быў поўны кніг экспанатаў. Было немала рэчаў. Але адбылася трагедыя, вялікае выпрабаванне, гэты дом згарэл. І многія памяткі там згарэлі. Канешне, не ўсё, шмат што яшчэ збераглося на кватэры Епімах Шыпілы. Але ўявіце сабе прафесара, які так цяжка перажываў гэтую страту і ён прыгадваў, пісаў сябрам: «Гэта мяне так расстроіла і забіла, што я не мог ні есці, ні спаць і ледзь не захварэў». І скажу, што наш класік Янка Купала пакідае такі верш. Там такія радкі, хацеў падтрымаць свайго настаўніка, такія радкі. «Не смуціся, панок, што няшчасце прыйшло. Як прыйшло, так і пойдзе ад вас. Што ж рабіць, калі гэтак пляцецца жыццё, несучы нам цярпенне падчас». Як прыгадваў Епімах Шыпіла, ён расчуліўся і пасля сябрам казаў:
Верш гэты, быццам жыватворны бальзам, вылечыў пачынаўшую балець смутную душу. Я супакоіўся і прыйшоў да сябе. Я скажу, што наш Епімах Шыпіла, наш Янка Купала пакінуў яшчэ верш, прысвечаны брату нашага героя, Уладзіславу Епімаху Шыпілу. Ён з ім быў хораша знаёмы. Епімах Шыпіла Уладзіслаў граў у Паўлінцы, у розных такіх тэатральных імпрэзах. І на ягоную такую раннюю смерць ёсць радкі, цэлы вялікі верш. Там сярод іншага ёсць такія радочкі. Хай вольны ветер данясе сумную вестку родны край, што сын яго адзін яшчэ ў чужыне выбыў лепшы рай. Спі, грамадзянін добры наш, і сны шчаслівейшыя сні, чым тыя, што меў жыцці ад роднай вырванай зямлі. Я таксама адзначу, што у зборы Епімах Шыпілы было шмат каштоўных рарытэтаў, якія ён стараўся зберагаць. І гэта былі твор «Залёты» Вінцэнта Дуніна-Марцынкевіча, гэта был «Пан Тадэвуш» у перакладзе таксама Дунін-Марцынкевіча, гэта был трэці зборнік, лёс, пра які мы фактычна не ведаем, на жаль, ён такі страчаны. Гэта трэці зборнік Францішка Багушевіча, скрыпка беларуская. Я скажу, што лічыцца, што Багушевіч і Епімах Шыпіла яны сябравалі, яны ведалі адзін аднога. І, канешне, шмат іншых розных памятак было ў прафесара. І працы ён удзельнічаў у складанні розных зборнікаў, бо фактычна пад рэдакцыяй выйшлі віцебскі краёвы слоўнік Каспяровіча, краёвы слоўнік чэрвеншчыны Шатэрніка. І для нас важна, што Епімах Шыпіла з 1889 года ажно па 1930 гады, 30 год збіраў такую, рабіў хрэстаматыю, рукапісную, хрэстаматы беларускай літаратуры. Яна сёння знаходзіцца ў архіве музея літаратуры мастацтва. Гэта шыкоўны рарытэт, які трэба, канешне, выдаць калі-небудзь. І я скажу, што каб мы яшчэ успрынялі асобу Епімах Шыпілы, каб здзівіліся, наколькі ён быў таленавітым чалавекам, якія ў яго былі тытулы, пасады. Што можна сказаць? Першае, лектар грэцкай мовы ў імператарскай Рыма-каталіцкай духоўнай акадэміі. Пасля памочнік бібліятэкара імператарскага Петербургскага універсітэту. Затым лектар лацінскай мовы на вячэрніх агульнаадукацыйных курсах для дарослых Чарняева. Затым настаўнік грэчаскіх і лацінскіх моваў у мужчынскай гімназіі пры касцёле Святой Кацярыны. А касцёл Святой Кацярыны гэта важны асяродак, такі беларускі быў асяродак, і не толькі, і польскі асяродак у Санкт-Петербургу, да і застаецца ў нейкім сэнсе. І, дарэчы, там пры касцёле Святой Кацярыны ён выкладаў больш, чым 20 гадоў. То яго там усе ведалі. Таксама працягваем, якія яшчэ пасады. Выкладчык у жаночай гімназіі на Васільскім востраве. Там 4 гады ён выкладаў лацінскую мову. Сябра Віцебскай навуковай архіўнай камісіі, сябра Інстытуту беларускай культуры і, у рэшце рэшт, сябра Беларускай акадэміі навук. Я скажу, што кола інтарэсаў Епімах Шыпілы было самае рознае, і акадэмік Крачкоўскі так адзначаў, цытата: «Пасля я даведаўся, што ён, Епімах Шыпіла, лічыўся знаўцам і другіх, часам вельмі незвычайных галін, між іншым, бадай ці не па гісторыі царкоўных аблачэнняў». Ну, вот такі факт ёсць. Я скажу, што, улічваючы, што ён выкладаў у каталіцкай духоўнай акадэміі ў Санкт-Петербурзе, быў выкладчыкам грэчаскай мовы, да і лацінскую мог выкладаць, калі што, то ён, працуючы там, выхаваў цэлую плеяду ксяндзоў з Беларусі, якія пасля пачалі адраджаць беларускасць у рыма-каталіцкім касцёле. Гэта велізарная заслуга Епімах Шыпілы. І прыгадваюць, што Ксёндз Станкевіч прыгадваў, што такія асобы, як
Янка Купала, Браніслаў Тарашкевич, Зміцер Жулунович, Клаўдзіюш Душдушеўскі, пасля такія ксяндзы Адам Лісоўскі, Францішак Грынкевич, Будзька, Фабіян Абрантович, Гадлеўскі, Хведька, сам Адам Станкевич, Андрей Цікота, Віктор Шутович, Лупінович, Хоміч, там Грыб, Заяц, розныя вось такія нашы не толькі ксяндзы, але проста там пісьменнікі ці грамадскія дзеячы. То, як адзначаў Ксёндз Станкевич, гэта у большай, вот все гэтыя асобы, гэта у большай ці ў меншай ступені ягоныя духоўныя, або духовыя, як казалі, дзеці. Ну так, гэта надзвычай цікавы факт і сапраўды вельмі важны. Пры універсітэце, а дакладней вось пры гэтай духоўнай семінарыі дзейнічала і такі гурток беларускі, бібліятэку беларускую дапамог укласці Епімах Шыпіла. Дарэчы, шмат у чым дапамагал у розных справах і такі Ваноўскі ў Петербурзе, да і не толькі даволі вядомая асоба. І я скажу, Вацлаў, і скажу таксама тое, што гэты ўжо гурток, які дзейнічаў, і беларускія ксяндзы, з якімі сябраваў, якія былі духоўнымі дзецьмі Епімах Шыпіла, гэта у таго гуртка была цудоўны дэвіз «З Богам для народа». Я таксама адзначу тое, што велізарная бібліятэка Епімах Шыпілы складала больш чым 5000 кніг. І гэтыя тамы, унікальныя тамы, былі перададзены падарункам у Беларускую акадэмію навук. Бо ў 1920-х годах Епімах Шыпіла пераязджае ў Мінск. Гэта был вельмі важны момант. Такі чалавек з такой бібліятэкай, з такімі ведамі. Дарэчы, вядома, што Епімах Шыпіла валодаў больш чым 20 мовамі свету. І ён прыехаў у Мінск, робіць такі выключны падарунак акадэміі навук. Плануецца, што будзе асобны каталог, асобны пакой, дзе все гэтыя будуць рарытэты знаходзіцца. І сваякі Епімах Шыпілы прыгадвалі, задаваліся пытаннем ужо ў наш час. Што стала з яго багатым зборам кніжак, якія ён так любіў, што не уяўляў сябе, як можа расстацца з імі. Гэта была адна з прычын яго адказу, адмовы выехаць з намі ў Польшчу в 1923 год дзесьці. Мы ведаем, што ён у рэшце рэшт з гэтымі кніжкамі не расстаўся, ён прывозіць іх у Мінск. Дапамагла акадэміі навук тады Інбелкульт перавесці гэта все. І гэтыя кнігі знаходзіліся ў Мінску. І, на жаль, у 1930 годзе па так званай справе Саюза вызвалення Беларусі праходзяць масавыя арышты. І 18 ліпеня быў арыштаваны ў тую дату многія, у тым ліку Епімах Шыпіла. І некалькі месяцаў ён правёў пад арыштам, даваў розныя тлумачэнні, розныя паказанні, якія лічацца не заўсёды, верагодна за ўсё, былі такія ад шчырага сэрца шлі, бо быў прымус моцны. Так ці іначай, у нейкім сэнсе адносна яму пашчасціла, бо яго вызваляюць і загадваюць пакінуць Менск на той час, так, і ехаць у Ленінград. І ўжо там ён піша да ксяндза Віктара Шутовіча наступныя радкі. 1 лістапада 30-го года. Паважаны земляча, вельмі даўно ўжо не пісаў да вас, а здарылася гэта з незалежнай да мяне прычыны. Прошлым летом спаткала нашу акадэмію вялікая бяда, ад которой уцярпеў і я. 19 ліпеня пасля вобыску мяне, у часе которого забраны ваши лісты і фатаграфіі, я быў зняволены і прасядзеў 2 месяца. Выпушчанаму казана мне пакінуць Менск, і я мусіў выехаць у Ленінград, дзе апынуўся выкінутым на брук. Бо вось ужо месяц, як з прычыны вялікай залюднеласці і цяжкага жыллёвага крызісу не магу знайсці сабе не толькі кватэру, але хоць бы пакойчыка. Можа, прыйдзецца загінуць дзе на вуліцы ад холаду і голаду. Вельмі такія кранальныя радкі,
чалавек, які падарыў велізарную калекцыю кніг. Гэта бесцэнныя кнігі. Ён быў выкінуты фактычна пасля на брук. І ёсць дапушчэнне, меркаванне, што многія кнігі на той час маглі зведаць прыкладна такі ж лёс, як і Епімах Шыпіла. Многія кнігі маглі, на жаль, быць страчаны, нават і знішчаны тых аўтараў, которых было непажадана ўжо пасля чытаць, на жаль. Так ці іначай, мы прыгадваем, што ў хуткім часе пасля вось гэтага вымушанага ад'езду прайшло некалькі гадоў, і ў 1934 годзе Епімах Шыпіла памірае. І нават да нашага часу невядома, дзе магіла нашага славутага дзеяча. Паводле ўспамінаў сваякоў, ён быў пахаваны на волкаўскіх могілках. Але да гэтага часу магіла не адшуканая. Можа, гэта гэтыя могілкі, можа, на якіх іншых, але было б вельмі важна знайсці тую магілу ў Санкт-Петербургу, каб належна ушанаваць нашага славутага знаўцу. І нават калі той магілы няма, трэба зрабіць якісьці кінатаф, помнік, памяць таго, што ён быў там пахаваны. І на думку даследчыкаў, ну і нават, скажем, мая асабістая думка, я вельмі спадзяюся, што калісьці, няхай у кожным раённым горадзе Беларусі будзе назва вуліц Браніслава Епімах Шыпілы, бо ён зрабіў вельмі шмат для нашай Беларусі. І ў нейкім сэнсе ягоны час можна назваць, даследчыкі называюць шыпілаўскай эпохай, бо выдзяляюць такую эпоху. І асабліва гэта для клерыкаў каталіцкіх духоўных устаноў. Такая эпоха была да 1918 года, калі завяршыла працу духоўная акадэмія ў Санкт-Петербургу. Таму так ці іначай шыпілаўская эпоха. Я хацеў бы завяршыць гэты выпуск радкамі паэта Віктара Шніпа. У яго ёсць балада Браніслава Епімах Шыпілы пра гэтага чалавека, і там ёсць такія радочкі. На Васильевскай выспе ў кватэры тваёй не жылі, не жывуць цішыня і спакой, як у штаб беларускі ідуць да цябе. Беларусы не толькі ў бязмежнай журбе, а прыходзіць, каб дзякую за сонца сказаць, каб з купалам сустрэцца і верш пачытаць, і паслухаць жалейку, якой дапамог, загучаць панад сотні сцяжын і дарог, што вялі ў Беларусь, у якой будзем мы, не баяцца ні спёкі, ні лютай зімы. Над Васильевскай выспай сонца няма, і цяпер без марозу і снегу зіма. Да кватэры, дзе жыў ты, мы з сябрам прыйшлі і стаім, як у цэнтры святла і зямлі. Будзем памятаць Браніслава Епімах Шыпілу, ягоны подзвіг, ягоную вернасць нашай Беларусі, ягонае сяброўства і выхаванне многіх беларускіх святароў, ксяндзоў, нашых беларускіх проста грамадскіх дзеячоў. Будзем не забывацца пра гэтую асобу. І калі хтосьці будзе ў Санкт-Петербургу, ды не толькі там, на Полачыне, прыгадайце добрым словам Епімах Шыпілу. Дзякуй вялікі, з Богам, да пабачэння. Сябры Божай радасці. Аўтарская перадача Паўла Каралёва пра выбітных асоб.